Дынастыя Длатоўскіх багатая на цікавыя гісторыі, выдатныя асобы і паспяховых людзей. У гэтым наша сённяшняя гераіня упэўнівалася кожны раз, калі знаходзіла новыя звесткі аб сваіх продках і родзе. Там у нас была свая Марыя Магдаліна. Марыя светскае імя, Магдаліна. Магдаліна яна была ў манастве ігуменне Троіцкага сельскага жаночага манастыра. Быў таксама вядомы рускі лесавод Александр Алексеевич Длатоўскі. Нямала часу спатрэбілася Святлане на ўпарадкаванне ўсёй інфармацыі. Але карыстаючыся гістарычнымі літаратурнымі помнікамі, яна ўсё ж такі здолела зрабіць пакаленны роспіс роду Длатоўскіх. І першым у ім значыцца Станіслав Длатоўскі. Я сама знайшла такі дакумент, дыярыюш Семёна Акольскага, манаха, летапісца польскіх каралёў, які апавядаў пра вайну з казакамі. У гэтым дыярыюшу я знайшла сведчанне, што мой прапрапрадзед Станіслав Длатоўскі быў паручкам. Навукоўцы таксама валодаюць цікавымі дадзенымі наконт з'яўлення гэтага роду і паходжання прозвішча. Род Длатоўскіх быў вядомы ўжо ў пачатку 15 стагоддзя ў Польшчы. Прозвішча само звязана з назвай маёнтка Длутаў або Длотаў. Маёнтак знаходзіўся ў Шрэнскім павеце ў Мазовіі. Акрамя польскай лініі Длатоўскіх, вядома яшчэ і смаленская. Многія навукоўцы не прасочваюць паміж імі прамой сувязі, але ўсё ж такі ёсць прычыны меркаваць, што гэтыя дзве лініі могуць быць роднаснымі. За удзел у гэтай страшнай даўгой вайне супраць казакаў кароль польскі Уладзіслаў IV расплочваўся са сваёй гвардыяй з зямлёй. Але, нягледзячы на тое, што шляхціцы Длатоўскія былі родам з Мазавецкага княства, гэта то, што мы называем сённяшняе Падляшша, непадалёк ад Бярэсця, зямлю ён чамусьці даваў на Смаленшчыне. Калі адлічваць ад пана Станіслава, Святлана з'яўляецца прадстаўніцай ужо 11-га калена Длатоўскіх. Але якой бы ні была ступень сваяцтва, да ўсякай інфармацыі аб сваім родзе наша гераіня адносіцца з павагай і гонарам. З таго, што ў мяне засталося, фотаздымак 1915 года майго прадзеда Мікалая Валер'яновича Длатоўскага, царскага афіцэра. Ён ваяваў у Першую сусветную, быў неаднаразова паранены. На фотаздымку ён са сваім гадавалым сынам, маім дзедам Георгіем. Георгій Мікалаевіч – адзін з першых выпускнікоў геаграфічнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта. У сваю чаргу быў геолагам. А яго сын, бацька Святланы, з'яўляецца адным з заснавальнікаў Саюза дызайнераў у Беларусі. Кіраваў інстытутам дызайна, выкладаў у акадэміі мастацтва. Цяпер ужо ў вельмі паважаным веку ён працягвае выкладчыцкую працу ў Белдзяржуніверсітэце. Мае больш за 100 аўтарскіх праектаў. Прасачыўшы гісторыю свайго роду, Святлана не магла не заўважыць яго адметнасць. І як тут не пагадзіцца з тым, што бацькоўская дарога лёсу ўсё ж такі дапамагае вызначыцца ў жыцці.